Припинок. Гандлёвы дом «Ідэал». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэст галоўзабеспячэнне. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 21. прыпынак. Брэст галоўзабеспячэнне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Изыменная. Прыпынак. Изыменная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рынькаўка. Прыпынак. Рынькаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Трамтэхніка. Прыпынак. Трамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Будаўнічыя. Прыпынак. Будаўнічыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Інтэртранс. Прыпынак. Інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Працоўная. Прыпынак. Вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Слаўнафта. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лейтенанта Рабцева. Прыпынак. Лейтенанта Рабцева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтр бяспекі МНС. Прыпынак. Цэнтр бяспекі МНС. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Транспартная. Прыпынак. Транспартная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэратронная. Прыпынак. Аэратронная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маставая. Прыпынак. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Прыпынак. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Савецкая. Прыпынак. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.